Олег Гайдукевич мае даўнюю рэпутацыю скандальнага палітыка-папуліста, бо ён узначальвае намінальна апазіцыйную партыю, але падтрымлівае Лукашэнку, а таксама рэпрэсіі і вайну ва ўкраіне. Ён абяцаў разабрацца з гвалтам сілавікоў, але ў выніку ўсіх падмануў. Цяпер жа дэпутат удзельнічае ў прэзідэнцкіх выбарах, але не збіраецца змагацца за ўладу. Зараз мы раскажам вам пра жыццё Олега Гайдукевіча, развод яго бацькоў, службу ў міліцыі, атрыманне партыі ў спадчыну, а таксама пра тое, як выбар на карысць Лукашэнкі каштаваў яму вельмі дорага. Олег Гайдукевич нарадзіўся ў 1977 годзе ў вельмі няпростай па савецкіх мерках сям'і. Дзед Васіль быў палкоўнікам КДБ, бабуля Галіна кіравала банкаўскай сістэмай Мінскай вобласці, а бацька Сяргей служыў афіцэрам зенітна-ракетных войск. У падлеткавым узросце бацькі хлопца развяліся, і Олег насуперак звычайным савецкім парадкам застаўся жыць з бацькам. Прычым гэта было свядомым рашэннем Гайдукевича-малодшага. Это тяжелейший этап моей жизни. И вспоминать его даже тяжело, но я никогда его не забуду. И, конечно, развод, когда все говорят развод, это страшно для детей. Значит, и я вспоминаю это, до сих пор вспоминаю, мне это очень тяжело. Сяргей Гайдукевич неўзабаве ажаніўся зноў, а яго старэйшы сын Васіль разам з былой жонкай праз некалькі гадоў па чарнобыльскай праграме з'ехалі жыць у Германію. Для Гайдукевічаў у Беларусі з развалам Савецкага Саюза таксама пачалося новае жыццё. Бацька, палкоўнік запаса, уладкаваўся ва ўрад, дзе ўзначаліў камітэт па сацыяльнай абароне былых сілавікоў і ветэранаў Афганістана. Паралельна ён стварыў так званы народны рух Беларусі, у які ўвайшлі сілы, што выступалі супраць беларускай незалежнасці і мелі выразную прарасійскую пазіцыю. Рух заклікаў да аднаўлення СССР і быў сярод ініцыятараў рэферэндума аб статусе расійскай мовы, які ў выніку правёў Александр Лукашенка праз год пасля прыходу да ўлады. Аднак на першых прэзідэнцкіх выбарах Гайдукевич з паплечнікамі падтрымлівалі не маладога кандыдата са Шклова, а яго канкурэнта, старшыню Саўміна Вячаслава Кебіча. Свой пракол былы вайсковец усвядоміў хутка і ўжо праз месяц пасля абрання Лукашэнкі заявіў пра гатоўнасць яго падтрымаць. У той жа час разваліўся народны рух, і Сяргей Гайдукевич стаў намеснікам кіраўніка ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі. Гэтая палітычная сіла вырасла з прадстаўніцтва ў нашай краіне аднайменнай расійскай партыі, якую ўзначальваў адыёзны палітык-шавініст Уладзімір Жырыноўскі. На яго харызме, падобна, ліберал-дэмакратычная партыя Беларусі спрабавала заехаць у беларускую ўладу, але першыя парламенцкія выбары 95-го года абярнуліся кашмарам. Ніводны з членаў новастворанай партыі не змог трапіць у Вярхоўны Савет. Тады яшчэ выбары былі сумленныя, а Лідія Ярмошына не кіравала цэнтр выбаркамам. Пасля правалу у ліберальна-дэмакратычнай партыі змянілася кіраўніцтва, і яе ўзначаліў якраз Сяргей Гайдукевич. З таго моманту партыя возьме курс на аддаленне ад расійскай і зробіцца часткай так званай канструктыўнай апазіцыі, якая не крытыкуе Лукашэнку, не канкуруе з ім за ўладу і страхуе на выпадак байкоту выбараў апазіцыяй. Улады з часам выкарыстоўвалі сувязі кіраўніка дэ-юрэ апазіцыйнай партыі, каб той у Еўропе шукаў інвестараў ці пакупнікоў на беларускія прадпрыемствы. Олег Гайдукевич на той момант ужо паспеў вырасці і на свае вочы пабачыць першыя крокі бацькі ў вялікай палітыцы. Але насуперак чаканням сваякоў, якія бачылі хлопца вайскоўцам, банкірам ці палітыкам, ён вырашыў паступіць у акадэмію міліцыі. А я сказал, хочу жить в казарме. Вот такой у меня юношеский максимализм. Через месяц житья в казарме я понял, что я не хочу жить в казарме. Ну, когда месяц прошел в казарме, я понял, что в казарме мне жить не хочется. Почему? Ну, я понял, что дома лучше. Значит, я так стремился в казарму, пришел туда и понял, что дома жить гораздо лучше, и мамин суп не так плох, и родители, оказывается, не такие плохие, значит, они, оказывается, очень даже хорошие, когда я пожил в казарме. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, Гайдукевич-малодшы скончыў акадэмію МУЗ з чырвоным дыпломам і працаўладкаваўся ў аддзел міліцыі Фрунзенскага района Мінска, аператыўнікам па раскрыцці эканамічных злачынстваў. Даволі хутка малады сілавік прасунуўся ўверх па міліцэйскай пірамідзе і ў 2007 годзе нават узначаліў упраўленне ўнутраных спраў партызанскага района сталіцы. Гайдукевич, якому тады было ўсяго 29, стаў самым маладым начальнікам раённага аддзела міліцыі за ўсю гісторыю. Яшчэ праз 2 гады ён пачаў кіраваць міліцыяй Фрунзенскага района Мінска. Падчас службы ў міліцыі малады Гайдукевич пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай. На дыскатэцы ён сустрэў Марыю Шухно, дзяўчыну з таксама вельмі няпростымі бацькамі. Яе тата Валянцін Шухно быў старшынёй беларускага дзяржкамітэта па каштоўных паперах. Марыя тады на месяц прыехала з ЗША, каб вырашыць пытанне з дакументамі і з'ехаць за акіян
пастаянна заўсёды, але ў выніку таго выпадковага знаёмства яна засталася на радзіме і выйшла замуж не за амерыканскага мільянера, а за беларускага міліцыянера. У шлюбе ў іх нарадзіліся дзве дачкі – Лізавета і Ганна. Іх бацька быў супраць таго, каб яго жонка працавала, але пасля зразумеў сваю памылку. Марыя Гайдукевіч, якая да дэкрэта рабіла добрую кар'еру ў банкаўскай сферы, абрала для сябе нечаканы занятак. Вижу, что ей тяжело, морально тяжело, что она что-то хочет еще. Я ей пришел и сказал: Маша, делай, что хочешь. Займись тем, что тебе приятно. Займись тем, что дает тебе счастье в жизни и что ты себя будешь чувствовать. И знаете, что она выбрала? Йогу. Я не верил. Я, Господи, говорю, какая йога? Какой из тебя преподаватель по йоге? Ты же банкир. Какая вообще йога может быть? Это же все, говорю, вот посмотри, сколько этих студий открыто, сколько людей занимается. Але вернемся да кар'еры нашага героя. Пакуль ён працаваў у міліцыі, яго бацька паспеў узяць удзел у дзвюх прэзідэнцкіх кампаніях 2001 і 2006 гадоў. На першых для сябе выбарах Гайдукевіч старэйшы атрымаў ад Лідзіі Ярмошынай 2,5%, а праз 5 гадоў на 1% больш. Кандыдат-аутсайдер з лічбамі быў незгодны, але фальсификаций ніколі не осуждал. Мои ощущения, что у меня цифры были гораздо больше. А называть проценты, сейчас баловаться в президентские выборы, я серьезный политик не хочу. Я считаю, что набирал больше. То есть у нас рисуют на выборах цифры, по-вашему? Ну, вы знаете, вы у них и спрашиваете. Ну, вы только что это сказали. Что я сказал, нарисовали, сколько захотели. Ну, так ну и что? Ну, вот я так сказал и в этом убежден. А вы меня переспрашиваете. Что я должен второй раз моя повторять? работа такая, переспрашивать. Ну, нет вопросов. Я совершенно точно и четко сказал. Праз 4 гады у 2010-м Сергей Гайдукевіч таксама збіраўся балатавацца. Прычым перадвыбарчыя метады ён выкарыстоўваў такія ж, як і яго расійскія псеўдаліберальныя калегі. Напрыклад, была выпушчаная гарэлка з партрэтам Сергея Гайдукевіча і надпісам «Гонар і годнасць, парадак у краіне, дастатак у доме». Праўда, у выніку гэты кандыдат зняўся пасля збору подпісаў, заявіўшы, што выбары ў Беларусі гэта спектакль з загадзя вядомым вынікам. Але калі вы думаеце, што гэта была крытыка Лукашэнкі ці Ярмошынай, то вы моцна памыляецеся. Я тогда сказал, что никто подписи не собрал, что все это цирк. И в этом цирке я участвовать не буду. И сказал через 2 недели после, когда собрал подписи. Не ушел, не дождался там кандидата в президенты и сказал: пожалуйста, вы же говорите все, что вам Гайдукевич мешает. Ну идите. Идите на выборы, вот вас 9 человек собралось, вы все переписали друг у друга подписи, тем более это не мои слова, а потом уже друг на друга они все это говорили. У выніку, калі дзясяткі тысяч чалавек выходзілі на акцыю пратэсту ў цэнтры Мінска 19 снежня 2010 года, кіраўніцтва ліберальна-дэмакратычнай партыі глядзела прадстаўленне ў беларускім дзяржаўным цырку, а Гайдукевіч-малодшы знаходзіўся на працы на дзяжурстве. Ужо ў наступным годзе яму давялося асабіста браць удзел у затрыманнях удзельнікаў маўклівых акцый пратэсту. Пасля гэтага было шмат заяў пра збіццё актывістаў і незалежных журналістаў у фрунзенскім аддзяленні мінскай міліцыі, якім кіраваў якраз Гайдукевіч. Але сам ён датычнасць да разгонаў пратэстоўцаў катэгарычна адмаўляў. Я никогда в жизни не участвовал в этих митингах. Я был оперативник. Оперативный сотрудник – это немножко другое. И АБЭП. АБЭП вообще отличается от всех служб МВД. Калі вы раптам падумалі, што сямейства Гайдукевічаў проста вясёлыя каляпалітычныя клоуны, то гэта ўсё ж далёка не так. У 2011 годзе партал Wikileaks апублікаваў перапіскі заходніх дыпламатаў і спецслужбістаў, якія былі датычныя да падзей па ўсім свеце. Было там і пра Беларусь, і таксама пра нашых герояў. У прыватнасці выказваліся версіі, што Сергей Гайдукевіч з дапамогай сваёй дачкі Ганны, якая тады жыла ў Аўстрыі, мог адмываць грошы для Віктара Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра заробак рэжыму ад гандлю зброяй. Акрамя таго, Гайдукевіча старэйшага падазравалі ў датычнасці да шэрых схемаў пры перапродажы іракскай нафты ў абыход рэзалюцыі ААН. Вядома, што ён і сам неаднаразова бываў у Іраку, а таксама працаваў з адміністрацыяй Лукашэнкі па пытанні атрымання прыбытку ад нафтавых здзелак з рэжымам Саддама Хусейна. У 2012-м, нечакана пасля атрымання пагонаў падпалкоўніка, Олег Гайдукевіч падаў рапарт на звальненне з органаў. Да міліцэйскай пенсіі яму заставалася 2,5 гады, але, як ён пасля прызнаваўся, не стаў чакаць, бо заўсёды хацеў займацца палітыкай. Самое все удивляются, все ж думали: о, ушел Гайдукевич, начальник милиции, сейчас начнет. Я быў усёды незгодны, заўсёды. Усё было плохо, але я ж молчал. А я так не говорю. Я служил, а сейчас пришел
заниматься политикой. У выніку Олег стаў намеснікам свайго бацькі ў яго дэкаратыўнай партыі, а імітацыя палітычнага жыцця стала ў Гайдукевічаў сямейнай справай. Праўда, першыя часы Гайдукевіч-малодшы нават дазваляў сабе даволі смелыя заявы і нават асцярожную крытыку органаў. Ён скардзіўся на так званую палачную сістэму і загружанасць міліцыянераў вялікай колькасцю задач, а часам выказваўся і пра рэаліі беларускай палітыкі. Главная проблема в Беларуси – это отсутствие конкуренции в политических элитах, раз, что порождает проблемы в экономике и во всем остальном. Вот сейчас все говорят о модернизации экономики. В правительстве говорят, значит, все говорят о модернизации экономики. Ничего не получится, если не будет политической модернизации. Все взаимосвязано. Не будет политических элит, не будет конкуренции в политических элитах, не будут люди засиживаться на своих должностях, а они засиживаются, потому что нет конкуренции. Аднойчы Гайдукевіч нават прапанаваў спыніць фінансаванне БРСМ і Белай Русі, а таксама разагнаць ідэолагаў, але ў той жа самы час ён куды больш жорстка распякаў апазіцыю, расказваючы, што супернікі Лукашэнкі дзеля грантаў выводзяць людзей пад міліцэйскія дубінкі і ні за якую уладу не змагаюцца. Все связано с деньгами, чтобы вы понимали, больше ничего. Никакой борьбы за власть нету, за власть они бороться не хотят, кандидатов в местные выборы они не готовят, значит, и в принципе ничего не будет, наш прогноз. З гадамі Олег Гайдукевіч асядлаў вобраз беларускага Жырыноўскага, папуліста гарлапана, гатовага выказвацца па любым пытанні і крытыкаваць усё на свеце. Аднак харызма кепска канвертавалася ў галасы выбарцаў. У 2015-м ягоны бацька атрымаў чарговыя 3% на прэзідэнцкіх выбарах, а Гайдукевіча-малодшага праз год пракацілі міма парламента. У сваёй акрузе ён прайграў дыпламату Валерыю Варанецкаму, а партыя агулам атрымала толькі адзін мандат са 110 магчымых. Наступныя гады Гайдукевіч правёў, не вылазячы з расійскіх і беларускіх тэлешоў, дзе задача гасцей была перакрычаць апанентаў. Калі на радзіме намесніка кіраўніка ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі клікалі, каб той зрабіў эфир крыху менш панылым, то ў маскоўскіх студыях замежнай копіі Владимира Жырыноўскага адкрыта кпілі. И если мы сейчас СНГ разрушим, не все захотят войти в РС, как Беларусь, как Казахстан, как Армения. Значит, не все захотят войти. А вы говорили, Сергей. Это вы предатель, если так говорить. У 2017 годзе партыя Гайдукевічаў нечакана заявіла, што будзе дабівацца надання бел-чырвона-беламу сцягу статуса культурна-гістарычнай спадчыны. Але праз тыдзень также раптоўна перадумала, бо пытанне нібыта адразу палітызавалі іх канкурэнты з апазіцыі. Таксама ліберал-дэмакратычная партыя крытыкавала лукашэнкаўскі дэкрэт аб дармаедстве, які прывёў да акцый пратэсту. Але тут варта таксама разумець, што другая палова дзясятых была часам, калі БЧБ сцяг можна было купіць у краме ў цэнтры Мінска, а на эфіры БТ запрашалі не толькі тых, хто пастаянна хваліць Лукашэнку. Таму дзеянні ліберал-дэмакратаў былі ў духе часу і не з'яўляліся нечым надзвычай смелым. У верасні 2019 года напярэдадні чарговых выбараў у парламент Гайдукевіч-старэйшы сышоў на палітычную пенсію і перадаў партыю свайму сыну. Маладога кіраўніка ліберал-дэмакратаў з другой спробы ўсё ж узялі ў дэпутаты, дзе паставілі намеснікам старшыні камісіі па міжнародных справах. Варта адзначыць, што ў тым скліканні парламента не было ніводнага апазіцыянера, а Гайдукевіч адзіны прадстаўляў сваю палітычную партыю. У наступным 2020 годзе ён пераняў традыцыю свайго бацькі і аб'явіў пра ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах. Але калі пра тое ж самае заявілі Сергей Ціханаўскі, Валерый Цэпкала і Віктор Бабарыка, то Гайдукевіч раптам перадумаў. Ён заявіў, што не можа быць прастытуткай і аддаў 30 000 подпісаў на карысць Александру Лукашенку. Я бы никогда в жизни не снялся, если были бы настоящие президентские выборы. Я бы шел до конца, рассказывал о своей программе, значит, и участвовал бы в выборах. Выборов не было. Было противостояние. И выбор был прост. Либо ты валишь власть и участвуешь в том, чтобы свалить власть любой ценой, а дальше разберемся, либо ты на той стороне. Але ў адрозненні ад свайго бацькі, які, зняўшыся з выбараў, нікога не стаў падтрымліваць, Олег усяляк стаў дэманстраваць сваю лаяльнасць. Гайдукевіч-малодшы стаў даверанай асобай Лукашэнкі, а таксама прадстаўляў яго на тэледэбатах. Если кто-то получит на президентских выборах электоральное большинство, и, кстати, я здесь согласен с одним из бывших претендентов на пост президента, который говорил об этом, сфальсифицировать ничего невозможно. Нравится кому-то или не нравится, но и в 2001, и в 2006 году, и в 2010, и в 2015 выборы выиграл Александр Лукашенко. Если в 2020 кто-то из присутствующих кандидатов здесь
или те кандидаты, которые вдруг решили, что они очень известны и не пришли в студию, получат электоральное большинство, то, безусловно, он станет президентом. Большинство сфальсифицировать невозможно. Аднак, што было далей, вы ўсе выдатна памятаеце. Падзеі на вуліцах і неверагодны ўзровень гвалту падобна напужалі і былога міліцыянера. Олег Гайдукевіч абвясціў пра стварэнне народна-патрыятычнага руху, мэтай якога былі змены ў заканадаўстве і канстытуцыі, а таксама правядзенне новых выбараў, у тым ліку і прэзідэнцкіх. Нельзя говорить, что кто-то выиграл выборы. Вся страна проиграла 9-10 по 11 августа. Мы не стали сильнее. Мы не решили ни одной проблемы, которая стоит перед страной. Мы не консолидировали людей. Никто не выиграл. Нету выигрыша на этих выборах. Олег Гайдукевіч расказваў, што яго жонка плакала 3 дні, калі пабачыла, як збіваюць мірных пратэстоўцаў. Дэпутат абяцаў, што факты катаванняў і забойстваў удзельнікаў акцый будуць расследаваныя і што будуць крымінальныя справы супраць сілавікоў. Але гэта ў выніку аказалася пустым папулізмам, а Гайдукевіч у выніку зрабіў стаўку на безумоўную падтрымку Лукашэнкі. Яго жаданне рэфармаваць беларускую палітычную сістэму звялося да барацьбы з праціўнікамі ўлады. Гайдукевіч хацеў прапіхнуць закон аб інаагентах па прыкладзе Расіі і пагражаў лідарам апазіцыі выкраданнямі з гвалтоўным вяртаннем у Беларусь. Калі ў Беларусі ўвялі крымінальную адказнасць за заклікі да санкцый, дэпутат расказваў, што абмежаванні наадварот ідуць толькі на карысць. Я благодарю Запад за санкции. Введите еще, прошу вас, 15 пакетов санкций введите, чтобы у последнего чиновника и бизнесмена в России и Беларуси навсегда отпало желание смотреть в вашу сторону. Введите еще 100 пакетов. Плевать на вас. Вы сами умрете там и ничего нам никогда в жизни не сделаете. Учите географию и карту. Никогда какая-то там Литва с Польшей, значит, не смогут изолировать Россию и Беларусь. Карту пусть купят и смотрят. Особенно обращаясь к президенту Литвы. Купи карту. Крыклівыя нападкі на Украіну і краіны захаду увогуле сталі фішкай кіраўніка ліберальна-дэмакратычнай партыі. Ён ператварыўся ў палітычнага блазна, які ладзіць пікеты каля замежных амбасад і абражае ўсіх, хто яму не падабаецца. Макрон — это не Наполеон. Это Наполеон садомаза и ЛГБТ. И все эти Литва, Латвия, Эстония, Украина, не было бы СССР, не было бы их. А они эту историю обплевали. А сегодня Литва кричит, что мы от всего советского отказываемся. Отдайте Вильнюс. Если будет гореть Варшава, их устроит. Берлин будет гореть, их устроит американцев. Они боятся только одного. Они думают, прилетит Вашингтон, прилетит Нью-Йорк или не прилетит. Летом 2021 года Гайдукевіч апынуўся ў цэнтру ўвагі па іншай прычыне. Калі верыць версіі сілавікоў і прапаганды, яго дом пад Мінскам хацелі падпаліць коктейлямі Молотова. И если бы загорелось, не было бы ни дома, ни людей, если бы эти люди находились в доме. На шчасце, ніхто не пацярпеў, ды і ў прынцыпе не мог, бо ўнутры нікога не было, а ўвесь працэс кантраляваўся спецслужбамі. Меркаваных тэрарыстаў затрымалі праз некаторы час пры спробе іншага падпалу. Імі былі члены адной сям'і. Былы міліцыянер Уладзіслаў Вайцяховіч, яго жонка Настасья і бацькі Віталь ды Вольга, а агулам на лаве падсудных апынуліся 18 чалавек, у тым ліку былыя і дзейныя сілавікі. У кіраўніцтве гэтай групоўкай абвінавацілі палітычнага актывіста Вадзіма Пракоп'ева. Мінулым летам фігуранты справы Пракоп'ева атрымалі на ўсіх 240 гадоў калоніі. Найбольшы рэальны тэрмін атрымаў Уладзіслаў Вайцяховіч – 21 год. Яго бацька быў асуджаны на 19, а маці і жонка на 11. Вадзіму Пракоп'еву прысудзілі 25 гадоў завочна. Сутыкнуўшыся з тэрарызмам па-беларуску, Олег Гайдукевіч цяпер прагназуе новыя крывавыя акты. Вядома, па яго логіцы, іх будуць здзяйсняць палітычныя апаненты Лукашэнкі. Такие же теракты готовят у нас. Абсолютно в этом убежден на 100%. Особенно в преддверии 25 года президентской кампании. 25 года. По одной простой причине. Влиять на нас по-другому никак не могут. Ни санкции, ни военный путь, значит терроризм, экстремизм. Сколько спецслужбы уже пресекли терактов и попыток терактов на территории нашей страны. То есть готовиться надо к этому. Гэты дэпутат не толькі забыў пра абяцанні 20-го года, але і пачаў паўтараць прапагандысцкія штампы пра танкі НАТО ў Гродне. Если бы в 2020 году государственный переворот бы состоялся, то, во-первых, на мой взгляд, вот сейчас, оценивая эти события уже через 2 года, были бы введены войска НАТО на территорию Гродно, это 100%.
И достаточно было бы захватить хоть один райисполком или какой-то город, потребовать потом военной помощи, и уже бы началась в стране гражданская война. З часам галоўны ліберал-дэмакрат краіны ператварыўся ў актыўнага прыхільніка расійскага ўварвання ва ўкраіну. У ім ён вінаваціў не Пуціна, а Владзіміра Зяленскага і радаваўся ракетным абстрэлам з тэрыторыі Беларусі. С нашей территории Мы летели мирные люди. ракеты или не летели? Летели. И хорошо, что летели. Почему они летели? Мы что, бомбили там мирных жителей? Президент не один раз на это ответил. Тут не надо бояться отвечать на этот вопрос. Мы должны обеспечить национальную безопасность нашей страны. Гэта, сярод іншага, прывяло да таго, што развалілася сям'я Гайдукевіча. Прычынай разводу ён назваў сваю занятасць, праз якую стаў недастаткова уважлівым да жонкі. Я считаю себя хорошим отцом. Наверное, буду хорошим дедушкой и бабушкой. Но я не самый... Бабушка вряд ли. Да, но я не самый хороший супруг. Значит, и в силу, может быть, своего характера, в силу своей работы. Дэпутат расказваў дзяржаўным СМІ, што сышоў, забраўшы сабе толькі сабаку і захаваўшы з былой жонкай добрыя адносіны. Фота дачок ён публікуе ў сябе ў соцсетках ледзь не штодня. Пасля разводу Олега Гайдукевіча сталі хваляваць і тэмы, звязаныя з сэксам. Ён зрабіўся праціўнікам ЛГБТ і хацеў, каб услед за Расіяй у Беларусі таксама прынялі закон аб іх забароне. Апафеозам стала выпадковая публікацыя эрагаванага палавога органа ў тэлеграм-канале Гайдукевіча. Фота пратрымалася некалькі секунд, але гэтага хапіла, каб яго заўважылі. Палітык пачаў расказваць, што гэта насамрэч фейк, а пасля заявіў, што яго ўзламалі і што ён нібыта звярнуўся ў міліцыю. Па законе павінен быў адказваць асабіста Гайдукевіч, бо канал належыць асабіста яму. А калі б высветлілася, што і прадмет на фота яго, то тут не толькі распаўсюд дарослага контенту, але і выраб. Але ніхто нічога расследаваць не стаў, а дэпутат выкарыстаў гэтую гісторыю для чарговай порцыі папулізму. Про меня за эти 4 года написали уже не знаю про что. Даже половые органы не обсуждали. Но я им ответил, даже мой половой орган выиграет у вас выборы. Даже он! На любых выборах. Але, мяркуючы па ўсім свайму палавому органу, прайграў бы і сам Олег Гайдукевіч, які змірыўся са статусам палітычнага лузера і ўзяў у спадчыну ад бацькі ролю вечнага спарынг-партнёра Лукашэнкі. Той, у сваю чаргу, аддзячыў абодвум за адсутнасць амбіцый з захаваннем іх кішэннай партыі, а яе старшыня працягвае генераваць заявы, якія маюць мала дачынення да лібералізму ці дэмакратыі. Напрыклад, тым, хто з'ехаў, ён пагражае турмой, нават калі яны нічога не парушалі. А беглым, нормальным беглым, кто не совершал преступление, административное правонарушение, рекомендовал и буду рекомендовать приехать, отсидеть этот административный срок, уголовный и жить. А те, кто предал страну, нам не нужны. Імідж і так не вельмі папулярнай партыі пры Гайдукевічы малодшым упаў яшчэ ніжэй. Ліберал-дэмакратаў нават пачалі называць партыяй жулікаў і злодзеяў, бо перыядычна яе сябры аказваліся ў судзе, а пасля і ў калоніі. Так, напрыклад, у 2021 годзе за махлярства асудзілі паплечніка Гайдукевіча Аляксандра Косача. Ён займаўся арганізацыяй канцэртаў і будаўніцтвам, але ў выніку атрымаў 8,5 гадоў калоніі. Пасля абвяшчэння даты новых прэзідэнцкіх выбараў Олег Гайдукевіч чакана заявіў, што будзе ў іх удзельнічаць, але не дзеля перамогі, а каб выглядаць яшчэ горшай альтэрнатывай за Лукашэнку. Я хочу откровенно сказать. Вот ненавидят они нашего президента, враги, центры эти западные, потому что он сохранил страну, он сохранил суверенитет, укрепил ее, не продал ее. И я хочу, чтобы их тошнило от каждого кандидата в президенты, который участвует в выборах. Только патриоты должны быть. Чтобы они смотрели на кандидатов в президенты и понимали, ловить в этой стране нечего. Поэтому мы идем на выборы для того, чтобы укрепить страну. Як і раней, задача Гайдукевіча на гэтых выбарах стварыць імітацыю наяўнасці розных палітычных сіл у краіне. У гэтым папулісту павінна дапамагчы яшчэ і псеўдаапазіцыянерка Ганна Канапацкая. Старшыня ліберальна-дэмакратычнай партыі выдатна разумее сваю ролю спойлера на гэтых выбарах і што яму намалююць каля 3%, як калісьці было ў яго бацькі. Але галоўнае не гэта. Галоўнае гэта тое, што будзе пасля. Імаверна, Гайдукевіч атрымае дывідэнды, больш салідныя за крэсла дэпутата, і яго камфортнае жыццё працягнецца. Тым не менш, Лукашенка пакуль трымае ўладу неверагодным узроўнем рэпрэсій, але не становіцца маладзейшым і мацнейшым. Таму Гайдукевіч, які ўсё ж
адчувае, куды дзьме вецер, ужо прагназуе, што самае страшнае будзе адбывацца ў Беларусі, калі яго кумір нарэшце сыдзе ці памрэ. И гораздо опасней выборы для страны нашей и для России это 30-й, 35-й год, 40-й год. Гораздо опаснее. То есть вы уже так далеко смотрите? Конечно, я политик, я должен смотреть вперед. То есть эти годы более опасны, потому что будет смена элит. По всем направлениям будет смена элит, будут приходить молодые руководители, и очень важно, кто придет. Падобна, што да гэтых маладых кіраўнікоў Олег Гайдукевіч прылічвае і сябе, але праз 5 гадоў яму будзе ўжо 52. Ды і складана уявіць сабе, хто будзе галасаваць за чалавека, які мог паўплываць на гісторыю Беларусі, але ў выніку палічыў за лепшае служэнне Лукашэнку. Праз гэта ён захаваўся як персанаж на палітычнай карце Беларусі, але страціў самага блізкага чалавека.